70 работ у тэхніках жывапісу, скульптуры і графікі ў мастацкай галерэі Савіцкага. Стужка часу – самая маштабная персанальная выстава Юрыя Анушкі. Глядач убачыць менавіта вот эту стужку таго шляху, які я прайшоў за 35 год. У час навучання былі зроблены вот этой малюнкі, якія зараз знаходзяцца в этом зале. Нейкія скульптуры, ад якіх потым я пачаў адыходзіць і уже перайшоў на сваю пластыку. Пасля акадэмізма і прафесійных малюнкаў, там скульптуры, лепкі торсаў, там фігур, перайшоўшы на больш такі, ну як кажуць, да, больш лаканічныя, простыя для іншых, а для мяне больш цікавыя формы. Юрый Анушка стварае работы з метала, алюмінія, бронзы, шкла, дрэва, граніту і мармуру. У кожнай адчуваецца метафарычнасць і нават абсурднасць, бо характэрныя сімвалы скульптур – клеткі, ДНК, рукі, ногі і спалучэнне чалавечага і жывёльнага. Выстаўлена тут і першая работа аўтара ў стылі сюррэалізму – гэта скульптура «Прагулка па рацэ». На выставе, калі глядач будзе глядзець, ён убачыць такія, як бы, 10-гадовыя цыклы. Вот так само склалася, что я просто не думал про это, але вот прикладно 10 год я працаваў в одном стиле, потом это мне все надоедало, я хотел меняться, мне тянули другие формы, я открывал другие шляхи, пачаў уводзіць и колер, и іншыя матэрыялы. Мастака хвалююць самыя розныя тэмы. Это бачна па яго работах. Тут і аўтарская інтэрпрэтацыя бітвы на рацэ Нямізе, і праблема мадэрнізацыі свету, і каханне вачыма Юрыя, і нават адлюстраванне яго вяселля. Я раблю тое, што мне цікава. Я не загадваю, в якім стылі я пайду і куды я пайду. Я пытаўся зрабіць нешта іншае тым, чым займаўся. Яно не атрымлівалася, но яно давала мне далейшае развіццё. Выставу «Стужка часу» можна наведаць да 2 жніўня ў мастацкай галерэі Савіцкага.